Припинок. Завод «Цветотрон». Наступний припинок – Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 106. Припинок – Ковальова. Наступний припинок – Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пугачова. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок – Пугачова. Наступний припинок – Зарэчны. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Зарэчны. Поважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок – Зарэчны. Наступний припинок – Гузнянская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гузнянская. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок – Гузнянская. Наступний припинок – Крушинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Крушинская. Поважаныя пассажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок – Крушинская. Наступний припинок – Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Автобус рухається по маршруту номер 106. Припинок – Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Наступний припинок – Усходні мікрараён. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходні мікрараён. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок – Усходні мікрараён. Наступний припинок – Тельмаўскі лес. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Тельмаўскі лес. Поважаныя пассажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок – Тельмаўскі лес. Наступний припинок – Областная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Областная больница. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок – Областная больница. Канцавы припинок.